Кардыяграма, ультрагукавая дыягностыка, вымярэнне ціску. Каб атрымаць медыцынскую дапамогу, жыхарам Якімаўкі зараз не трэба пакідаць сваю вёску. Раз у месяц па раскладзе на сельскую вуліцу заязджае перасоўны фельчарска-акушэрскі пункт. Оповещают нас все время по телефону. Тогда-то будем приходить. И кардиограмму, и кровь тут взяли. Тоже результат тоже на дом. Стацыянарнага ФАПа ў Якімаўцы ніколі не было. Ездзілі на прыём да суседзяў за 6 кіламетраў. З'яўленне мабільнага пункта ў аўтапарку Рэчыцкай райбальніцы стала сапраўдным выратаваннем для пажылых людзей. 4-й год, як ён курсіруе па маланаселеных вёсках, прымаючы за суткі больш за 20 пациентов. Один раз в неделю с нами выезжает акушерка, и желающие женщины могут приходить. Также у нас можно взять забор на вирус папилломы человека, что очень актуально сейчас. Вот, любая женщина может прийти. Тут прапануюць вяскоўцам прайсці дыспансерызацыю. Пры неабходнасці фельчар выпіша накіраванне да вузкага спецыяліста або выкліча хуткую. Практычны і добра абсталяваны комплекс стаў яшчэ адным крокам на шляху да даступнай медыцынскай дапамогі для кожнага. То, что система здравоохранения пошла именно данным путем, это очень положительный результат. То есть, приезжая в населенный пункт, количество населения которого 50-20 человек, на месте можно получить качественную помощь, на месте можно пройти все необходимые клинические анализы, значит, провести необходимые диагностические исследования, ну и самое главное, конечно, получить те лекарства, которые выписывает медицинский работник. Усяго ў Гомельскай вобласці працуе 7 такіх мабільных медкомплексаў. За мінулы год яны здзейснілі больш за 1000 выездаў, падчас якіх фельчары прынялі 18,5 тысяч чалавек. Тацяна Піменёнкава пры падтрымцы СТБ.